Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры 12:02 па беларускім часе. Як звычайна па пятніцах у нашай студыі блогер Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя сябры. Спадзяюся, у вас настрой такі ж добры, як у мяне. Зараз мы правядзем гэтую гадзінку амаль абмяркоўваючы цікавыя навіны, якіх у нас сёння чамусьці вельмі шмат. Зараз да? Павел аб іх распавядзе. Спадзяюся, вы, сябры, рады бачыць нас з Александром так же, як я рады бачыць Александра. Таму мы пачынаем. Нагадваю, што гэта абсалютна жывы стрым. Ёсць чат трансляцыі, якія мы чытаем. Ваши паведамленні змястоўныя заўважаем, незмястоўныя прапускаем. Вось, калі вы зробіце паведамленне з донатам, то, канешне ж, там пытанне ці заўвагу вашу мы прачытаем, абавязкова агучым. Ну, канешне, калі яна не парушае там нормы прыстойнасці. Мы з Александром людзі прыстойныя. Ды і вы, мы спадзяемся, таксама. Нагадаю вам пра канцэпцыю нашага стрыму. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Кожны тыдзень, а можа быць і нават пару разоў на тыдзень, там выходзіць відэа, звычайна з эканамічным зместам, якія датычацца вось разбору нейкай падзеі актуальнай для Беларусі, для нашага рэгіёна. Я думаю, што мы з гэтага відэа сёння, з абмеркавання гэтага відэа, якое выйшло днямі, і пачнем. Яно тэма гарачая, сапраўды, я не пабаюся гэтага слова. Склады Wildberries у Расіі, лагістычныя хабы, не сказал, лагічныя хабы. Ну, в прынцыпе, аналагічныя ў пэўным сэнсе. Бізнес-то логіку развівае сваю. Карацей, лагістычныя хабы Wildberries палаюць. Раніцай 24 ліпеня чарговыя навіны з гэтай нагоды. Яшчэ 3, хаця ўжо 4 з 6 самых буйных да таго былі знішчаныя. Да? Вось яшчэ па 3 хабах нанесеныя ўдары. Там ёсць пажары. Я нават, можа быць, папрашу зараз паказаць, як гэта выглядае. Таму што выглядае, канешне, гэта эпічна. Ну, ось так. Александр, не дал я вам нават слова яшчэ сказаць, акрамя таго, як прывітацца. Ну, раскажыце, вось гэты дым, што улетае, як дым в трубу? Ну, ведаеце, вылетае як дым у трубу вера ў Пуціна. Вера ў Пуціна, і гэта галоўнае, але аб гэтым там крышачку пазней. Ну, па-першае, паважаны сябры, я прапанаваў бы разлічваць больш на прыстойнасць Паўла, чым на сваю асабістую, на маю асабістую. Бываюць выпадкі, таму можаце не разлічваць. Па-першае, па-другое, на гэтым тыдні выйшла. Ну так, ну бывает. На гэтым тыдні выйшла, па-першае, відос ва ўторак пра той самае, пра банкрутства Купалаўскага. Ну, тое, які мы уже распавядалі тыдзень таму. Гаворка не пра тэатр, пра ўзорную гаспадарку. На всякий... Ну, хаця так, Купалаўскі тэатр, ён таксама культурны банкрут апошнім часам, не пабаюся гэтага слова, але ўсё ж такі пра эканоміку расійскую гаспадарку. Пра тэатр, напэўна, бы Павел Латушка зняў бы такое відос, а я зняў пра банкрутства сельгазгаспадаркі, сельгазхолдынга. А тое відэо, якое запланавана на гэты тыдзень, яно, на жаль, не выйшла. Учора мы яго знялі, яно было прысвечана, канешне, таму як гараць склады Wildberries, яно выйдзе, па плане выйдзе заўтра, ну, бывает у нас так, не заўжды у нас ёсць час зрабіць все дакладна, але мне падаецца, што яго трэба пераснімаць, таму што яшчэ 3 склады, а мы яго знімалі, калі была інфармацыя толькі пра 2 першых і толькі Краснодар гарэў. І ведаеце, якія ў мяне адчуванні, ну, акрамя веры Пуціна, якую мы, канешне, размаўляем, а гэта галоўнае, што сёння гарыць. Не тавар, не гігант онлайн-гандлю расійскага, менавіта вера ў Пуціна. Перад тым, як мы аб гэтым размаўляем, ведаеце, калі мы пачыналі эфір, Павел сказаў, што я ў гэтых акулярах нагадываю яму Шафуцінскага, і чамусьці, калі ён пачаў распавядаць пра гарячыя склады, у меня внутрі заіграла, ведаеце, самая галоўная песня Шафуцінскага па-расійску «День, когда горят склады с товаром». Ну так, были в оригинале все ж таки. Wildberries, может, Wildberries это все ж таки Рабіна, ведаеце. Но калі казаць сур'ёзна, то, канешне, ведаеце, што мне ў гэтым всім уражвае?
Ёсць эканамічны складнік. Эканамічны складнік выглядае так. Wildberries – гігант онлайн-торговлі. В мінулым годзе было штосьці каля 80 мільярдаў долараў выручка. І гэта как бы не тое, што не только гігант, а ён яшчэ і вельмі буйна развіваецца. Кожны, мінулым годзе ён дабавіў 49% абарота, а гэта, гэта лічбы фантастычная просто. Фантастычная лічбы, канешне, таму гэта, канешне, лідар і лідар, які рухаецца наперад. І, канешне, трэба, канешне, уяўляць себе, што гэта лідар такі цалкам прадзяржаўны, што не так давно, калі был канфлікт паміж уладальнікамі, быў развод Тацяны Заранскім, а раней Бакальчук з мужам, то гэта, канешне, крышавалася наўпрост з Крымля. Гэта все крышавалася, і таму, канешне, гэта цалкам дзяржаўная, паддзяржаўная кампанія. Калі былі першыя удары, то, канешне, ацэньвалі страты тавара на 150 мільярдаў расійскіх рублёў, гэта азначае 2 мільярда. Агульны прыбытак кампаніі ў мінулым годзе был 2 мільярда 300 мільёнаў долараў. Што гэта значыць? Гэта значыць, што кампанія не мае магчымасці аплаціць, калі бы ўстаў пытанне, а самае цікавае тое, што тыя тавары, якія ляжаць на гэтых складах, гэта не тавары кампаніі. Яны не належаць кампаніі. Яны належаць тым вытворцам і тым гандлярам, якія гандлююць на гэтай пляцоўкі. А гэта азначае, што згарэла і згарэла. Гэта ваша адказнасць, не адказнасць склада, тым больш, што за пару тыдняў да таго Wildberries прапісала в умовах, што калі будзе атака дронаў, то ніхто нікому нічога не павінен. І зараз гэта адбываецца. Мы бачым у сеціве шмат прадпрымальнікаў, якія кажуць, што згарэла ўсё, што зараз яны засталіся толькі ў даўгах. І Модум, напрыклад, беларускі кажа, што траціна яго складскіх запасаў, якія былі прызначаны на онлайн-торговлю ў Расіі, а гэта буйныя лічбы, яна згарэла і все, і ніхто нічога не верне. Няма магчымасці, ніякія страхаўшчыкі не будуць страхаваць ваенныя рызыкі. Страхаўшчыкі могуць застрахаваць рызык таго, што будзе страчаны тавар праз крадзеж, праз нейкія іншыя, ведаеце, аварыю нейкую, так? Але яны ніколі не будуць страхаваць ваенныя рызыкі, бо гэта бессэнсоўна. Прыляцеў дрон, як ты яго спрагназуеш, прылёт дрона. Таму гэта страты для прадпрымальнікаў, і ў сеціве стаіць так званы вой на балотах. І ён, канешне, вельмі радуе. Мяне не радуе, што пры гэтым, канешне, загінулі людзі, ахвяры, якія проста працавалі на гэтых складах. Гэта сумна. Але ж мы разумеем, што ВСУ цалкам мае... Тут нельга ставіць пытанне пра этычны кампанент, таму што да таго Расія бамбіла склады Новай пошты. 400 аддзялений. Там таксама загінулі людзі. Таму гэта адказ цалкам сіметрычны. А калі яшчэ згадаць себе замярзаючы Кіеў узімку, калі расійцы наўмысна знішчалі інфраструктуру, каб мільённы горад замерзаў. Старыкі, людзі в цяжкім стане, каб яны былі без света і без вады, без... Александр, вы прыхільнік габрэйскай старой мудрасці пра тое, што за ўсё, што Бог взял грашыма, як бы можна толькі парадавацца. Калі можна было таварам заплаціць, то окей, все нормально. В гэтым есть вялікі сэнс, тым больш, што апошнія некалькі тыдняў я актыўна займаюся рознымі практыкамі, і я зараз хутчэй прыхільнік буддызма, чым яўрэйскай гэтай мудрасці, але сэнс там у тым же самым. Все гэта некае навучэнне, все гэта нейкі урок, калі ў цябе ўзялі толькі грашыма, то трэба быць удзячным, таму што маглі ўзяць па-іншаму. Но самае галоўнае, што есть у гэтай гісторыі, чаму я сказаў, што гэта дым, гэта вера ў Пуціна. Ведаеце, у дыктатурах, а зараз Расія гэта дыктатура, ўсё ж такі, да? Усё трымаецца на веры у тое, што першая асоба кантралюе становішча. Што зрабілі расійцы? І што амаль зрабілі беларусы, але мне падаецца ўсё ж такі меншай частцы. Расійцы прадалі Пуціну свае права, сваю свабоду, волю, в гэтым сэнсе волю, на 2/3, на 3/4 расійцаў. Яны прадалі ўсё гэта, што яны мелі, за адчуванне бяспекі. Вось Пуцін,
сышлі ліхія 90-е, навёў парадак, павёў краіну наперад. Яны прадалі душу Пуціну за гэта. І зараз яны назіраюць, як да іх асабіста прыйшла вайна праз бензін, праз Вальдберріс. І Пуцін з гэтым не можа нічога зрабіць. Пуцін сидзіць у бункеры і вылічвае, колькі яшчэ разбураных хутароў і вёсак ён атрымаў за тое, што кожны дзень ці паранена, ці загінула 1000 расейцаў. Ён зараз займаецца гэтым і пераконвае сябе і астатніх, што там 15 квадратных кіламетраў разбурная тэрыторыя Украіны, гэта значна важнее, чым 30 000 палеглых расійцаў, і ён цалкам не заўважае тое, што адбываецца ў Расіі. Я думаю, Александр, вы занадта добра думаеце пра Пуціна, ён не лічыць палеглых расейцаў, у прынцыпе, мне здаецца. Як бы гэта для яго не каштоўнасць. Да, увогуле не каштоўнасць. Вот кіламетры квадратныя, это да. Ну, дрэнна, конечно, што там толькі выпаленая зямля і разбураныя гарады. Хаця я думаю, што ён і пра гэта не думае. Вот ну, там так, все... Магчыма, вы маеце рацыю, што агулам не лічыць, тым больш... Землі, да, вот прырастаць землямі, вот там такая логіка. Ні людзьмі, ні там... Не. Это чисто вот... Ён, мне здаецца, он психопат. Это іншае, разумееце? Это... Вы зараз патлумачыце, у чым розніца, але прырастаць землі... Ведаеце, прырастаць землямі гэта штосьці з 17-го, 18-го, 19-го, з першай паловы, магчыма, 20-го стагоддзя. Тыповая Расія. Але не болей за тое, таму што зараз за што ідзе бойка сёння? Супраўдная бойка, не тое, што адбываецца ў Расіі з Украінай, так? Зараз бойка ідзе за тое, чый штучны інтэлект будзе хутчэйшым. Таму што вялікая перабудова міравых тэхналогіяў ідзе менавіта ў гэтым напрамку. Звярніце ўвагу, як упалі акцыі ПАМа ў некалькі разоў. Таму што шмат які вот гэта падраднае праграмаванне будзе патрэбна цалкам. Але гэта не толькі ў гэтай галіне, проста ў галіне гэта найбольш заважна. Гэта будзе перабудова всей прамысловасці. І сёння сапраўдная бойка, калі Пуцін жадаў бы перамагчы, ён взяў бы гэта $500 трыльёна, якія ён уже выкінуў туды в Украіну, і патраціў бы іх ці на набыццё найбуйнейшай кампаніі, ці на распрацоўку, а ў Расіі, ў Беларусі былі і ёсць нармальныя распрацоўкі. Мазгі былі, конечно. Так, каб мець гэта галоўная зброя, не ядравая зброя. Галоўная зброя сёння гэта штучны інтэлект, які будзе перабудоўваць свет. І калі б ён сапраўды жыў у 21 стагоддзі і быў заінтарэсаваны, каб прыйшоў рускі свет, то ён бы укладаўся менавіта ў штучны інтэлект, які бы мог захапіць без усялякай вайны, без палеглых расійцаў, без гэтых жудасных здарэнняў, якіх кожны дзень, без гарачых складоў Вальдберріс, ён бы так мысляў захапіць свет. Але ён жыве, ён психопат. Колькі? Яму за 70. Які ўжо штучны інтэлект? Штучны так, інтэлект не. Так вось, как бы, што вы маеце на увазе? Не, гэта рознае, гэта рознае. Александр, вы вот як бы падводзіце нейкую гістарычную матывацыю. Мне здаецца, што Пуцін якраз такі дзейнічае ў рэчышчы гэтай традыцыйнай расійскай каштоўнаснай мадэлі пра тое, што бабы яшчэ наражаюць, да, я выбачаюся перад жанчынамі, але просто в устойлівым выразе гэта так, да. Вось, і людзі каштоўнасцю не з'яўляецца, па ім клапаціцца пра іх не трэба. То бок традыцыйна, ізноў жа скажу рэч, прыярытэт гэта не тое, каб у кожнага расіяніна была прыбіральня свая ў кватэры, да? Вось, могуць палова хадзіць на вуліцу, да, там. Вот. А прыярытэт у тым, каб прырасці 15 квадратнымі кіламетрамі, а калі там атрымаецца паболей, то і паболей. Калі я кажу, што ён психопат, я маю на ўвазе стаўленне якраз такі да безэмацыйнае стаўленне да чалавечага жыцця. Калі вы бачылі, як Пуцін камунікуе з вайскоўцамі нават, да? То бок гэта просто такая вот покер-фейс, да, здароўе пагібшым, як бы вось гэта все як бы адбываецца. Вось што я маю на ўвазе, калі кажу, што ён психопат. Дэбіл ён? Мне здаецца, не. Ён просто вот тыповы расійскі царь
царь, які мысліць тыповымі расійскімі катэгорыямі. Ну, Иван Грозный так, але Николай II не. Ну, Николай Были II. разные И вот что стало с Николаем II? Занадто мягкий, выпустил контроль, значит, и все вот это вот. Ладно, не про это. Мы, ну, со складов Wildberries нечто в 17 стагоддзя. Ну, напевно, нашим все ж таки, как бы, глядачам так само цікаво, як і нам розважати на гэтую тему. Ну, да. Але у чым, ведаеце, у чым жарт? У чым весь парадокс? Парадокс в тым, што вось калі адбросіць у бок этычны і маральны складнік, то я бы разумеў, каб Сінгапур, дзе вось на вельмі малым кавалкі зямлі да хрена народу, і каб Сінгапур ваяваў за тэрыторыю. Ну, мать его. Найбуйнейшая краіна ў сусвеце, найбуйнейшая, у якой актыўна падае насельніцтва, у якой што там на далёкім сходзе, што там у Сібіры, дзе няма нікога. І вось менавіта гэтай краіне патрэбна яшчэ 1,5% тэрыторыі. Вось уявіце себе гэты брэд. І ведаеце, калі аргументацыя, ну, яшчэ была аргументацыя такая, мы жадаем адціснуць НАТО ад нашых. Не атрымалася. Не, так не атрымалася, ладно, але ж і да пачатку, ведаеце, у меня тады было пытанне. Хлопцы, вы памятаеце, што з 52-го года Турцыя ў НАТО? Ну, так Фінляндыя далучылася да НАТО. Фінляндыя далучылася, але вы памятаеце, што з Літвы да Масквы, ну, 2 минуты ракеце летець? Якой сэнс мае, как бы... Ну, вы яшчэ паговорыце пра демілітарызацыю, пра дэнацыфікацыю, вось гэта ўсё. Так, сапраўды. Ладно. Ну, Склады Wildberries. Александр, што чакаць, вот давайте яшчэ хвілінкі 3 для беларускіх бізнесаў, бізнесменаў, да, вот модум вы ўжо згадалі. То бок прамыя страты ёсць. Прамыя страты, слухайце, 22 тысячи гандляроў гандлявалі праз Wildberries беларусаў, да. Беларусаў. Менавіта беларускія прадаўцы. Ну, то бок прадаваць сваю прадукцыю не маглі ў Расію, там ідзе заўгодна, але вот праз Wildberries 22 тысячи гандляроў. Частка з іх гандлявала з Расіі. Невылічаная частка, няма статыстыкі, але частка буйная, гэта некалькі тысяч чалавек як мінімум, і мы разумеем, што зараз, ведаеце, з чым параўнаць. Прыкладна 200 тысяч ІП засталося ў Беларусі і прыкладна 100 тысяч малых сярэдніх прадпрыемстваў. Мне падаецца, што гэта лічба. То есть вы можете браць там 300 тысяч чалавек, з якіх 22 тысячи адзінак гандлюе праз Wildberries. Частка з іх нешта страціла в Расіі, і ніхто нічога не атрымае назад, таму што, можа, патлумачылі некалькі хвілін таму з Павлом, што адбываецца. Таму гэта страты, якія трэба лічыць, і гэта плата за тое, што ты гандлюеш з краінай акупантам. Вось ты гандляваў з нацысцкай Германіі ў 43-м годзе, атрымаў. Плаці. Ніякай мне да гэтага, ну, не падзяляю вашу боль, таму што вы ведалі, што вы рабілі. Вы ведалі, што вы робіце. Наконт працы ў Беларусі, вось калі былі першыя склады разбомблены, я тады казаў, што, слухайце, ну, не будзе ніякіх перашкод працы Wildberries Беларусі, таму што гэта будзе нейкі адзінкі тавараў, якія знікнуць на 7 дзён, 10 дзён, і потым все будзе вернецца назад. Але тое, як зараз разгортваюцца падзеі, тое, што зараз ужо колькі 7 складоў, буйных складоў. Ну, і да. Зараз з 5 мільёнаў 200 тысяч агульнай плошчы складскіх памяшканняў у Wildberries выведзена строй 920 тысяч. Гэта азначае, што, ну, не 20%, ну, там амаль пад 20%. Да, гэта будзе амаль 20%, амаль пятая частка. А гэта азначае, у сваю чаргу, ведаеце, што для таго, каб цалкам прыпыніць працу Wildberries, ну, напрыклад, у еўрапейскай частцы Расіі, трэба не 100% вывесці з строю. Гэта не так працуе. Чвэрць. Калі чвэрць складоў будзе разбурана на нейкі час, то гэта азначае, што Wildberries спыніцца амаль цалкам, ці будуць такія ланцужкі паставак, што будуць, ну, расійцы будуць атрымліваць тавар не за 3 дні, а за 30 дзён. І вось... А там яшчэ праблема з бензінам, я нагадаю. Там ёсць яшчэ праблема з бензінам. І таму, калі так адбудзецца, а бачыш на тое, што робіць ВСУ, так адбудзецца. Таму што, ну, калі няма ПВО над складам у Санкт-Петербурге,
то дзе яно ўвогуле ёсць тады? Таму што гэта ж Санкт-Петербург усё ж такі, не Воронеж. Ведаеце? Так вось, как бы, калі гэта адбудзецца, то, канешне, гэта адаб'ецца на працы Wildberries і Wildberries Беларусі, таму што няма ніякага асобнага Wildberries Беларусі. Гэта частка расійскай кампаніі. Ну, і яшчэ адзін эфект. Калі б я быў сёння чалавекам, які нешта прадае праз Wildberries, я бы сёння забараў тавар. Разумеючы, што лепей мець тавары не прадаваць. Лепей ён паляжыць недзе ў іншым месцы сёння. Чым будзе такой таргетам ВСУ. Таму, канешне, Wildberries зараз будзе вельмі цяжка, не ведаю, што будзе з гэтай кампаніі, але вот беларусам, якія жывуць у Беларусі, пагражае менавіта гэта. Калі далей ВСУ працягне сваю працу, яна працягне сваю працу, то будуць перабоі з таварамі на Wildberries, што ў сваю чаргу азначае, што беларускім маркетплейсам будзе трохі лягчэй. Я абсолютно пацвярджаю слова Александра. Я вельмі шмат сижу у соцсетках, у прыватнасці у Threads, і бачу, па-першае, відэа. Бачу, вот літаральна сёння расіянін расказвае, што ў яго ляжала тавара на 4 мільёны расійскіх рублёў, канешне ж, да. Я, калі шчыра, дрэнна перавожу з расійскіх у беларускія, можа быць, дарма, але не выпрацаваўся такі скіл за час жыцця ў Беларусі. Вось, а кампенсацыю ён атрымаў нешта парадка 10 тысяч. Да? То бок, ну вот 4 мільёны стратаў, 10 тысяч кампенсацыі. Вось. Ну і бачыў цікавае відэа пра тое, што расіяне задаюцца не толькі пытаннямі пра тое, чаму, а мы прычым, там, а што это такое, да? Вось. А чаму не бомбяць Озон? Вот Wildberries чамусьці бомбяць? Вот ідэальна такое відэа. А Озон? А чаму вот Озон не бомбяць? Ну, як бы... В прынцыпе, не, ну пытанне заканамернае, і на яго можа быць два развіцця падзеяў. Як бы нейкі лагічны адказ пра тое, чаму не бомбяць Озон, і як бы іншы. Канспіралагічны. Да. Ну, ведаеце, лагічны адказ такі. Ён ёсць. Калі б у ВСУ было шмат сіл, яны бомбілі адразу ўсё. Гэта першае. А па-другое, пакольку сілы абмежаваны, то яны выбралі найбуйнейшего, найпапулярнейшего, ну, знакавую кампанію для там яшчэ кажуць, што, канешне, пастаўкі кампанентаў для дронаў, напрыклад, праз Wildberries. І, направду, калі вы, напрыклад, зойдзеце на сайт гэтага маркетплейса, ввядзіце, напрыклад, літары FPV, да, лацінскія. Вот. Вы знойдзеце вельмі і вельмі шмат тавараў, звязаных з вытворчасцю дронаў. Я разумею ваш скепсіс, Александр, ён правільны. А на Озоне мы не знойдзем гэта? А я не ведаю. Я, ведаць, не на Wildberries, не на Озон. Да, может быть, у меня это Озон, это ж книжки, не? Я ж нечто, может, отстал. Амазон. Ну, я думаю, что с этой темой, в принципе, мы разобрались. Можем ізноў жа поставить коску, подвесці такую промежковую пунктирную рысу и пойти далее. А мы-то вам не рассказали, насамрэч, что будзе далей. Адразу з месца ў кар'ер пайшлі да Wildberries. А у нас такія яшчэ тэмы на рэшту праграмы, якую яшчэ доўгая. Не спяшайцеся адключацца. Вось. Кіберпартызаны атрымалі доказы таго, што экс-спікерка коордынацыйнай рады жывая ў Мінску з дзецьмі. Ну что, Александр, порадуемся? Зараз пораемся с Александром, что с этим робить. Вы радуетесь? Ну, видите, я радуюсь или не от всего сердца, коли щиро? Слухайте, ну давайте так. Будь локально. Адбылася навіна. Докладно ведомо, что яна жыве под фамилией Родионова. У меня, подаецца, у меня такая бабушки была девичья фамилия Родионова. Ну, популярная, Арина Родионовна. Мне подаецца так. Здаецца, так было, таму как бы шукайце сувязь. Ось. І яна жыве, Мінску ходзіць да спартзалі, выгадвае сваіх дзяцей, і гэта азначае, што яе труп не ляжыць у дзесьці ў арабскіх эміратах. Ці добра гэта навіна? Добра. Я лічу, что гэта добрая навіна, тому что, ну, лепей потому так, что никак. От всего, что может, от чего, что так. Бог может взять грошима, все добре, як бы, да, галоўнае не здоровьем, не жыццём там, і так далее. Еврейско-буддийский стрим с Павлом Свердловым. Шукайте на гэтых самых в Ютубе наступныя стрымы. Так вось, гэта першае, канешне. Па-другое, ну, мы разумеем, что гэта азначае шмат чаго іншага. Гэта азначае, што яна была завербавана, пішуць аб тым, што яна была завербавана пасля
пасля таго, як прыехала да Польшы, але я звярнуў увагу на тое, што вчора адбыўся выпадак з адной з супрацоўніц Маланкі, на якую таксама быў такі ж самы захад, на які... такі ж ці не такі ж, мы не ведаем, але спрабавалі завербаваць. Такі ж, да? І спрабавалі завербаваць, і чалавеку хапіла мужнасці, каб прыпыніць все гэтыя кантакты. Гэта было цяжка, і яна напісала наўпрост адразу ў сеціве, зрабіла тое, што патрэбна было зрабіць у такой сітуацыі, таго, што не зрабіла Харысава, напрыклад, напісала ў сеціве о том, што вось так адбылося на мяне ціснуць. Так вось, гэта адбылося і з Анжэлікай Мельнікавай, на якія кружкі там былі, гэта не мае зараз ніякага значэння, але гэта азначае, што у дэмакратычных сілах другі чалавек, а магчыма і першы чалавек, таму што калі себе ведаць параўноўваць все ж такі з дзяржавай, то абраны Координацыйная рада, абраны спікер Координацыйнай рады, гэта была бы такая вялікая пасада, працаваў, супрацоўнічаў з КДБ. Гэта з'яўляецца фактам. І скраў грошы. Гэта таксама з'яўляецца фактам. Гэта ўжо было часткай спецаперацыі, канешне. Я думаю, што можам сфокусавацца на супрацоўніцтве з КДБ. Гэтага ўжо дастаткова. Я думаю, што шкоду ад гэтага супрацоўніцтва мы яшчэ да канца не ўсведамляем. Такое адчуванне, што КДБ нават не карыстаецца ўсім тым масівам. А можа і карыстаецца, мы проста не ведаем, да? Я бы интерпретировал по-беларуску, не выгаворваю, прабачце. Тое, што стаіць такая ціш у эфіры дзяржаўных СМІ, менавіта тое, што яны выкарыстоўваюць, і тое, што з гэтым масівам працуюць. Не зліваюць, як там Харысава ці кагосьці іншага. Вось, і, гэта, канешне, дрэнна, але падыход да бяспекі і Координацыйнай радзе, і ў іншых нашых дэмакратычных структурах, канешне, з гэтым павінна працаваць прафесійна. Ці будзе з гэтай нейкія высновы, я вельмі спадзяюся, што яны зроблены, і не жадаў бы спекуляваць на гэтую тэму, таму што вы самі ўсё разумееце, калі у вас спікер Координацыйнай рады супрацоўнічае з КДБ, то куды ж далей-то? Куды далей? Вось, і што тут яшчэ сказаць? Канешне, напэўна, польскія спецслужбы павінны на гэта звярнуць увагу, таму што ўсё ж такі мы разумеем, што нягледзячы на тое, што гэта нейкія грамадзянскія структуры, але гэта польскія грамадзянскія структуры. І Анжэліка Мельнікава атрымала грамадзянства Польшы, а гэта азначае, што для польскіх спецслужб здесь ёсць шмат працы. Шмат працы, таму што гэта не справа беларусаў. Гэта справа польскай грамадзянкі, якая была завербавана беларускім КДБ. Мне падаецца так. Дзякуй, Александр, за гэты каментар. Мне, ў прынцыпе, асабліва няма чаго дадаць, акрамя таго, каб паўтарыць, што я таксама рады, што Анжэліка Мельнікава жывая, але ўсё ж такі, улічваючы ўвесь кантэкст, рады не ад усяго сэрца. Ідзем далей. Ведаеце, Александр, з чаго пачалося сёння у Александра Лукашэнкі? Ён прачнуўся, працоўная раніца, з чаго пачалася? Утром мажу бутерброд, сразу мысль, а как народ. Магчыма, такое таксама было. И икра не льется в горло, и компот не льется в рот. Думаю, что было так. Классика, конечно ж. Я думаю, что такое было. Дакладна быў званок ва Узбекістан, таму што у яго сябра Шаўката Мірзіёева, прэзідэнта Узбекістана, сёння дзень нараджэння. Як вы думаеце, Александр, як прэзідэнты, ладно, кіраўнікі дзяржаў, сфармулюем гэта так, віншуюць аднаго з днём нараджэння, звычайна. З днём нараджэння, там, поспехаў, здароўя, памятаеш, як бухнули в Мінску недавно, да? И деньги были, да? Да, и все вот это вот. Значит, что Александра Лукашэнкі адбылося сёння з Шаўкатам Мірзіёевым. Лидеры сверили часы по выполнению соглашений, достигнутых в ходе недавнего официального визита президента Узбекистана в Беларусь. С обеих сторон даны необходимое поручение, чтобы наполнить формат отношений стратегического партнерства. Чувствуете, отчуваете атмосферу дня нараджэння, да?
практическим взаимодействием и конкретными взаимовыгодными проектами. Подчеркнута необходимость активизации прямых контактов. Болюче это читать. Подтвердили необходимость полноформатной реализации утвержденной дорожной карты сотрудничества на 26-30 годы. Президент Беларуси также тепло поздравил президента Узбекистана с днем рождения. Нечто вот... Что у вас в голове засталося пасля гэтай длинной? Это день нараджэння сумнае свята, да, вот кажуць, яшчэ адзін год прайшоў там, але не толькі таму. Нешта вот гэтая размова не была падобная, мне здаецца, на віншаванні з днём нараджэння. Яна была падобная на размову двух, я не ведаю, бізнес-партнёраў ці там, ну вот, да, людзей, у якіх ёсць шмат праблем. Карацей, Я ведаю, як гэта было. Глядзіце. Адразу звонок ад Лукашэнкі. Перад тым, як ён пачынае размаўляць, ён там врубае Алеграву. Ведаеце гэта? С днём рождения, успехов, радости, веселья. И когда гэта адыграла, ён кажа: ну як? А гэты з другого боку маўчыць. То ты што, пакрыўдзіўся? Маўчыць. Слухай, ну непрыгожа з узбекамі атрымалася, прызнаю. То говорит: ну и что ты повинен, что ты будешь робить? Может, заберешь? Ну, нема у нас по $1000 на лицо. Мои скардзятся в Витебской области. Кажут: дайте белорусам по $1000, и они сами будут працаваць. Он говорит: не могу. Не могу. Я их уже выписал отсюль. Коллеги приедут, начнут распавядаць, что там у тебе, так никто не поедет за тебе. Ну, далей размова про то, што яны збіраюцца рабіць, як яны 255 чалавек збіраюцца как бы уладкоўваць так, чтобы яны не збежалі назад у Узбекистан. Ледзь толькі зарабіўшы на зваротныя квіткі. Але это будзе непроста ім зрабіць, таму што заробкі сапраўды там не такія, на якія яны разлічвалі. Ну, цалкам магчыма, што так эта размова і адбывалася, таму што ў публічнай прасторы Лукашенко таксама апраўдваецца спецыфічна, конечно, вельмі. Вот давайте мы паглядзім зараз кавалачак відэа з нарады па сельскай гаспадарцы. Вообще-то нарада была па сельскай гаспадарцы. Да? Там была такая нарада. Хаця і узбекі, яны таксама для сельскай гаспадарцы нам патрэбныя, ў прынцыпе. Вось. Ну, давайте паглядзім, як сёння, як змянілася рыторыка, скажем. Зараз прыедуць узбекі, будуць працаваць тут класна, паднімуць нам сельскую гаспадарку. Вот што мы маем на 23 ліпеня. Тут целая поднялась буря: ах, вот узбеков берут. Я не надо, мы никого брать не будем. Ну, тогда нам надо упираться и работать. Но я же вижу, если на Витебщине, да и в каждой области ж проблемы есть. Если там не хватает людей, но вы выберете того, кого надо. Это и Гродненской области касается. Особенно северных этих регионов, Островец там и так далее. И там нужны люди. Не надо ждать, что там приедут великие специалисты. Они и там где-то трудоустроены. Некоторых надо просто доучить, обучить. Но главное, чтобы у него было желание работать. Вы это должны четко понимать. Вот уже не так радостно это все, да? Уже и квалификация узбеков, оказывается, як это сказать, я вот не запомнил. Ну, короче, квалификованные узбеки потребны в Узбекистане. Да неужто? Ну вот дзіўна. Сюрприз. Вот, дарэчы, гэтым дужа адрозніваецца Узбекістан і Беларусь, атрымліваецца. Да? Як бы кваліфікаваныя беларусы, якія жывуць за мяжой, в Беларусі не патрэбныя. Мало того, там кожны дзень ліецца як бы ад прапаганды. Сидзіць там. Кваліфікаваныя узбекі сидзяць в Узбекістане добровольна, у Беларусь не збіраюцца, едуць, атрымліваецца, ну, некія, я не ведаю, як бы можем сказаць. Некваліфікаваныя. Можем сказаць некваліфікаваныя. Вось, і не хочаце, не берыце, як бы кажа Лукашенко, але тады працуйце самі. І гэтай рыторыцы гадоў, ну, 10. Вот это вот распранаться и працаваць, вот сейчас было упирайтесь и работайте, да, ну это уже настолько заезжено. А вот
А вот все не упираются и не работают. Як Да? думаете, упереться не во что там? Ну, может быть, да. Зямля беларуская не спрыяе таму, каб Упору. прыняць упор. Да? Ну, у гэта я не веру. Беларусы працавітыя людзі. Вось, упирацца няма каму. Вот ёсць такое тлумачэнне. Таму што Лукашенко кажа: Віцебская вобласць, Гродзенская вобласць і далей так. Ды і ўвогуле ва ўсіх абласцях як бы у нас праблема. Глядзіце, па-першае, беларусы упіраюцца. Вось толькі гэта была нарада была вельмі цікавая, скажу. Але мы з вами зараз занимаемся тым, я себя трохі чалым адчуваю, тому что мы занимаемся интерпретацией того, что кажа, что у голове у Лукашенко. Ну, да. В этом жанре есть король, конечно, есть жалкие подражатели. Мы разумеем нашу роль, але паспрабуем хоть падтрымаць неяк как бы яго велічае. Так вось, беларусы упираются. Як упираются? На гэтай нарадзе было сказано, что вось толькі пачалася жніво пачалося, і як праверка за пару дзён там 150 как бы п'яных каўгаснікаў на працоўных месцах. Таму яны упіраюцца, але кудысь не ў той бок. Але калі казаць сур'ёзна, ведаеце, што вось гэтыя фразы наконт так не бярыце, так навучыце, там нешта яшчэ, што яно паказвае? Ёсць агульная праблема. Недахоп працоўных рук у Беларусі. Лукашенко, як Афанасій Нікітін ці Марко Поло, ідзе за 3 мора, такі доўга ідзе, напружваецца. Далёка ідзе. Я сфармулировал і так. прыходзіць туды і кажа, што у вас тут ёсць? А людзі ёсць? Дайце людзей. На жаль, не 17 стагоддзе, ён бы паспрабаваў іх купіць. Але купіць немагчыма, ўсё ж таки уже так не прынята у 21 стагоддзі. І таму ён кажа: прыязджайце да нас, у нас заробкі па $1000, у нас шмат работы, у нас лясы, поля, медыцына, вода. Прыязджайце. Ну, те ж не ведаюць. Ну, правильно. Яны збіраюцца ехаць. І калі яны даязджаюць да Беларусі, іх тут сустракаюць на месцах людзі, якія ніяк не ўдзельнічалі ў гэтых перамовах, якія ніяк не не ведаюць, яны не заматываваныя, каб узбекі ў іх працавалі, і яны, какое тут слово нематнае будзе, яны выконваюць гэты загад на отвалі. Добра, дзякуй, Павел. Александр, я заўжды гатовы. І гэтыя узбекі, зімбабвійцы ці пакістанцы, прыходзячы і бачачы гэты отвалі, адчуваюць некую дисонанс паміж тым, што кажа Лукашенко, кажуць яго падначалены. Так? І калі яны гэты дисонанс адчуваюць, то, канешне, как бы яны грукаюцца да свайго кіраўніцтва, яны грукаюцца да Лукашенко, і Лукашенко пачынае казаць: ну, калі вам не патрэбны гэтыя людзі, ну так не бярыце. Гэта ввогуле не падобна да кіраўніцтва. Гэта не з'яўляецца кіраўніцтвам дзяржавы, кіраўніцтвам сельскай гаспадаркі, кіраўніцтва асобнай гаспадаркі. Гэта ўсё, што заўгодна, але танцы з бубнамі, паказательны гэта выступы, толькі не кіраўніцтва сапраўды краіны. І што на мясцовым узроўні? На мясцовым узроўні ты бачыш, даехаўшы да цябе узбекаў, якім ты павінен плаціць чамусьці ў 1,5-2 разы больш, чым беларусаў, і якія дрэннейшыя, таму што яны не адукаваныя, не падрыхтаваныя, як заўважыў Павел, яны падрыхтаваныя, патрэбны і ва Узбекістане. І вось такая прыгажосць са 150 000 абяцаных пакістанцаў даехала 200 ці 120. Вот, сколькі-то. І мы можам казаць зараз уже упэўнены, што план, які быў у тым, што з верасня пачнецца па 500 узбекаў будзе прыязджаць Беларусь, не прыедуць. Не прыедуць. Такая рэклама, пасля якой хочется трымацца ад Беларусі падалей. Прычым узбекі, яны ж цікава, што яны все записывалі па-узбекску, не по-руску. То бок месседж быў накіраваны. Да, Слава Камісаренко недавно распавядаў пра канцэрт у ЗША нейкі, дзе сабралося шмат беларусаў. Ён казаў, што вялікая залі, 700 чалавек, і ён так размаўляе заўжды, і ён кажа: ну, адкуль вы ўсе? Давайте на раз, два, три скажем кожны свой горад, адкуль вы прыехалі. І ён чакае, што там будуць розныя гарады, і все такія: Гродно!
Слово камісарнік такое, а што здарылася? Прычым такі горад, ну, не Нью-Йорк, не там Лос-Анджелес, да, а горад недзе Тампа, ну, вялікі, але не, вот, не метраполія, да? І яму з зала кажуць, а ну вот пара чалавек прыехала, пара сямей. Так, і подцягнули. І кажуть, тут нормально, давайте, типа, ну, все, едем. Як бы, да? Вот тут у нас, мяркуючы па ўсім, адбываецца супрацьлеглая гісторыя, да? Пара чалавек прыехала і такія, не. Яшчэ звярну, конечно, увагу на тое, што трэба, каб да цябе прыехалі з-за мяжы хто-небудзь, нават з Узбекістана ўжо, да? Не з Нямецчыны, не з Китая, да? А з Узбекістана. Каб прыехалі, трэба ездзіць і абяцаць таго, чаго няма в рэальнасці, да? Да, вот няма гэтага заробку, але, ну, зразумела, што на меншы не паедуць, таму трэба яго паабяцаць, а далей як бы мусіла неяк, мне здаецца, вот все вот это вот вырашыцца. Можа быць, Лукашенко разлічваў на тое, што націсне там Узбекістан на узбекаў, да, скажа, сидзіце под плінтусам, прыехалі, працуйце, але звольнілі ж амбасадара Узбекістана ў Беларусі. Які не вырашыў праблему. Не вырашыў, да, не забяспечыў, як бы, да. Вот на кого спусцілі, як бы, всіх сабак, як кажуць, да. Вось. Вот імідж бежыць просто наперадзе чалавека, да? Не так шмат засталося краін, дзе нас яшчэ не ведаюць. Так вось. Ну, ведаеце, я бы тут заважыў значна больш глобальную з'яву. Лукашенко уяўляе себе краіну па-іншаму, чым беларусы, чым яна ёсць у рэчаіснасці. Я нагадаю, што Лукашенко, как бы, лекары зарабляюць па 10 000 рублёў. Ведаеце, у яго, как бы, у яго галаве ён пабудаваў сацыяльную паспяховую краіну. І калі вы пытаецеся, што вось ён там на нешта разлічвае, так ён лічыць, што ў яго ёсць вертыкаль, якая працуе, што вось загад, які аддаецца наверсе, ён даходзе да месца ў незмененым відзе і выконваецца. А праўда ў тым, што ён, ведаеце, наверсе ён такі жорсткі, такое, ведаеце, ядро, куля. А калі ён даходзіць да ніза, ён такі ўжо, ведаеце, такі воўнавы, такі, ну, как бы, з вэўны, з шерсці, да. Ну, как бы, ну, з хлопка, з бавоўніны, ведаеце, такая вата, па-расійску кажуць. Ён такі ватны далетае, і людзі яго не выконваюць. А Лукашенко павінен што выконваць. І так адбываецца ва ўсіх галінах. Ён, ведаеце, вось калі гэтыя электрамабілі будавалі, ён ж таксама верыў, што ён аддаў загад, яны будуць будавацца. Калі супрацоўнічаць з некай там Венесуэлай, ён таксама верыў. Праблема ў тым, што ён у гэта верыць, што ён бачыць краіну зусім іншай, чым яна ёсць. Гэта не тое, што адбываецца з Пуціным, які, вось, як вы сказалі, не дэбіл, а паўнавартасны маньяк. І у яго, у Лукашэнкі таксама некае псіхічнае адкланенне, калі ты бачыш рэчаіснасць не такой, як яна ёсць. І гэта, конечно, замінае. І, как бы, калі-некалі гэта вдруг вылазіць, але чалавек з такім захворваннем, конечно, бачыць гэта, потым так, і забываецца праз 3 хвіліны. І зноў кудысь яшчэ, а вось тут у нас гэта абосраныя каровы. Якраз. І займаецца. Пра карову мы таксама сёння маглі б пагаварыць, таму што дзіўная гісторыя адбылася. У тэлеграм-канале Палаты прадстаўнікоў з'явіўся выпадкова, да, то бок это місклік, так называется, да, калі нехта пасылае нешта куды-небудзь, дзе яго не мусіла быць, з'явіўся дакумент са статыстыкай па тым, колькі падохла каровак і іншых жывёлаў у Беларусі за 25 год, з пачатку 26 года. І я вам скажу, што статыстыка не суцішальная, кароўкі працягваюць дохнуць, але я думаю, ладно, ўжо вот бачыце, у нас уже 45 хвілін эфіру, а мы вот толькі дабраліся да каровак. Несправядліва гэта. Людзей абмеркавалі, а каровак не. Вось, ну, карацей, давядзецца вам просто паверыць нам на слова і журналістам нашай Нівы, якія паспелі заўважыць гэты дакумент і расклалі яго у сябе на сайце падрабязным, што, на жаль, вот колькі Лукашенко кажа на нарадах па сельскай гаспадарцы пра дысцыпліну,
не палачную, а тэхналагічную, да, там можна шмат словаў выдумляць, кароўкі все як бы дохнуць і дохнуць. Гэта, канешне, сумна. Вот тут я уже зусім не рады. Сага о падших коровах должна быть какая-то. Хтосьці павінен яе напісаць. Я думаю, што штучны інтэлект можа добра справіцца з гэтай задачай. Калі ўжо ён праз 5 гадоў будзе мяняць свет, слухайте, ну ён то... такі, гэта ж такі самы парадокс, як з Пуцінам, які валодаючы найбуйнейшай краінай свету, чамусьці хоча яшчэ тэрыторыі. Так гэта такі самы парадокс, што ў краіне, дзе кіраўнік выхадзіць з сельскай гаспадаркі 32 гады, ён ратуе сельскую гаспадарку. Ну. У яго сталая праца есть, как бы на кожны дзень ратаваць сельскую гаспадарку. І менавіта ў гэтай краіне пры такой увазе, пры такіх укладаннях кожны год $3 мільярда просто выкідваецца ў смецце туды у сельскую гаспадарку. І пры такой увазе у нас гэты падзеж кароў чамусьці не падае, а расце. Чым больш увагі, тым больш падзеж. Зноў вяртаемся да буддзізма. У гэты момант ён кажа: перастаньце пракладаць такія высілкі. Яны вам замінаюць дасягнуць мэты. Сябры, колькасць высілкаў мусіць быць дастатковай са вымернай справе, якой вы займаецеся. На гэтай буддысцкай мудрасці мы сёння з Александром Петровичем скончым наш буддысцкі габрэйскі іудаісцкі стрым. Дзякую вам вялікі, што былі з намі, дзякую, што слухалі нашыя заўвагі, нашыя меркаванні наконт важных тэмаў і падзеяў у эканоміцы і ў палітыцы Беларусі і нашага рэгіёна. Праз тыдзень пабачымся ізноў. Да, Александр? Дзякую, Павел, што мы знайшлі такія, ведаеце, вот форму нашых как бы стрымаў. А гледачы, я вельмі спадзяюся, што акрамя таго, што вы усміхнуліся, вы яшчэ атрымалі некаторую частку ўсё ж такі дакладнай лічбы інфармацыі, таму што мы працуем менавіта для гэтага. Дзякуй, што былі з намі. Да сустрэчы ў наступную пятніцу. Да пабачэння.